Сын галоўнай памочніцы Лукашэнкі Натальи Пяткевіч вярнуўся з ЗША і робіць кар'еру ў Беларусі. Бацька 27гадовага Філіпа Уладзіслаў Пяткевіч, былы кіраўнік нацыянальных спартыўных латэрэй і першы муж уплывовай чыноўніцы. Філіп вучыўся на юрфаку БДУ, а магістратуру скончыў у нью-йоркскім Фордхэм Юніверсіті, але ў ЗША хлопец не затрымаўся. У 20-м годзе ён памяняў пасаду стажора ў юрыдычнай фірме на такую ж пазіцыю ў літоўскай кампаніі. З лета 2022 года хлопец перайшоў у расійскую кампанію ў сферы крыптавалюты блокчейну. На яго старонцы пазначана, што працуе ён з Нью-Йорка, але вядома, што год таму Філіп пачаў выкладаць на юрфаку БДУ. У хлопца нават ёсць невялікі тэлеграм-канал, куды ён піша свае развагі на фінансавыя тэмы, але часам там прабіваецца і асабістае. Як бы я не любіў сваю прафесію, трэба прызнаць, што юрысты ў інавацыйных сферах выступаюць у ролі баласту, які стрымлівае развіццё, прызнаўся Філіпу верагодны момант прафесійнай роспачы. Што ж датычыцца Штатаў, то выглядае, што з імі хлопца больш нічога не звязвае.